Вы у Этери, это культурная сядзіба. Бля, да что такое? Дзе ў Мінску набыць пальцы? Россия и Беларусь вводят визовый режим. Мы в школе робили вот так. Типа. Сучки, не пераходзьце мне дарогу. Я, Паш. Пагнали! Всем прывітанне, гэта культурны падкаст Еўрарады і арт-сядзібы, які называецца «Культурная сядзіба». Звычайна я кажу, што ён крыху апухлы, але сёння мы ён хіпстэрскі. Бадряком, Алексей Сапрыкін, Павел Свердлов, мы пачынаем. Толькі, Паша, я хочу, каб сёння было все максімальна сур'ёзна, таму што 1 красавіка... Я не умею. Але трэба сур'ёзна, мне здаецца. Самы сур'ёзны так. падкаст. І пачынаем мы, як заўжды, з сур'ёзных навінаў. Ну, давай, я пачну. Валяй. Генералы айчыннага року Лявон Вольскі і Ігор Варашкевіч, а таксама прымкнуўшыя да іх Зміцер Вайцюшкевіч і Павел Аракелян, бадай што ўпершыню за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі пабывалі ў міліцэйскім пастарунку. А, дарэчы, якое званне можа быць у Вайцюшкевіча і Аракеляна? Лейтенанты року? Майоры. Майоры року. Падпалкоўнікі. Так. І музыкі хацелі паспяваць пад гітары. Выбачайце. Я отключу. Паша, ну кто так? Ой, это ж я, Паша. Ты, Паша. Ты, Паша, это ты. Кто так робит? Это мне телефон, невядомы нумар, дарэчы, я выбачаюся. Я думаю, просто менты, калі іх можем так назваць. Просто дзень волі ператварыўся ў дзень міліцыі. Ну, давайте так, казаць вот такімі такімі зразумелымі я нашим думаю, хацелі просто карпарат зладзіць. Таксама адзначыць дзень волі. Вулічны карпарат. Вулічны карпарат. Ну, а дзе і прывесці просто патрульныя в аддзяленне музыкаў, каб яны там заігралі. Нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексеевич пасля працяглага перапынку, здаецца, больш як у год узнавіла свой інтэлектуальны клуб. Замежных гастралёраў у клубе замянілі беларускія пісьменнікі Альгерд Бахарэвіч і Віктор Марціновіч, якія ў прысутнасці недзе 200 гледачоў паспрачаліся на тэму кампрамісаў з уладамі. Што праўда, вострай дыскусіі у хлопцаў не атрымалася, таму што нейкім чынам яны вырашылі пагадзіцца паміж сабой, а мадэратарка Святлана, да што такое? Табе тэлефануюць таксама? Мне тэлефануюць таксама з незнаёмага нумара, я не ведаю, это нейкі пранк. Выключай. Выбачайце, можем вырежем. Мне здаецца, што калі беларускаму селяніну кажуць пранк, і я што думаю, трэба антигістаміннымі прэпаратамі напаўны пранк. Так, мадэратарка Святлана Калінкіна часам прамаўляла больш пераканаўча, чым запрошаныя інтэлектуалы. А на наступнае пасяджэнне клуба Алексеевич збіраецца запрасіць амерыканскага гісторыка Тимати Снайдера і IT-бізнесмена Віктора Пракапеню. На маскоўскім кінафестывалі пакажуць фільм «Сашава пекла» беларускага рэжысэра Мікіты Лаўрэцкага. Сюжэт фільму такі. Рэпер Олі, які набірае папулярнасць у Менску, сустракаецца са сваім беларускім віртуальным суаўтарам Сашам. Далей падзеі разгортваюцца імкліва і пачынаюць адпавядаць назве стужкі. Сашава пекла. Сашава пекла. Конечно, ў Мінску. То бок пайшлі па класічным сюжэце Данте Аліг'ері. І фільм Лаўрэцка называюць змрочнай драмай. Сам ён пра яго гаворыць як пра эма-хоррор. Тут ты мусіў... У меня вот так вот. Мы в школе робили вот так. А потом так... Пасля настаўнік фізры падыходзіў і так... Да ёп, красоты. А раптам это фільм «Звонок». Мне такое адчуванне, што это так і ёсць. Ты памрэш праз 2 гадзіны 35 хвілін. Што це за херня? На цябе ўпадзе гаўбец будынка па вуліцы. Так, стоп. Мы не будем называть адресу. Ці вы не хавайтесь. Мы падпілілі гаўбец просто. Гімназіст з Салігорска напісаў і апублікаваў ВКонтакце верш пра белы-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Вау. Не прайшла і пара гадзінаў, як пачаліся тэлефанаванні яму і яго сваякам з пытаннямі і парадамі ад нашай сістэмы адукацыі. А на парозе адразу ж намаляваліся інспектары са школы, якія знайшлі ў ранейшых апублікаваных ВКонтакце вершах хлопца намёкі
на суіцид. Што ж такое напісаў хлопец? Зараз ужо гэты верш з кантактіка выдалены, але абачлівыя грамадзяне зрабілі скриншотик, таму можна зачытаць. Мы самі можам выбіраць, пакіньце нас у пакоі. Мой чырвона-белы сцяг, мой герб — гэта пагоня. Страшна і суіцыдальна, жуть. правда? Вельмі. Мне здаецца... Сашава пекла просто. Сашава пекла. Вот, А як яно. этого хлопца Сашава звали, пекла. гімназіста? Не, ты не ведаеш? Гімназіста звалі, здаецца, Герман Лебедь. Я не магу. Ці гэта сцэнічны паэтычны псеўданім, але вось не Саша, яго звалі ўсё. То бок, калі з першай навіной это спалучыць, то будзе генерал Лебедь. Генерал Лебедь і Сашава пекла. Як табе рыфма? Пакоі, пагоня. Што ты бачыш тут? Я бачу суіцыдальнае. Пагоня герб. Гэта герб каго? Это настаўніца гісторыі, напэўна, узгадала Грунвальдскую бітву. І ваякаў на грозных канях. Во, менавіта. Не забыць, не спыніць, не стрымаць. Всё, і яны ж ехалі, летелі на смерць, на воўчыя ямы, і всё. Жах. З 4 красавіка па 12 траўня ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў пройдзе выстава пад назвай «Я Мане, я Шышкін, я Малевіч». Колькі адразу незнаёмых прозвішчаў зараз пачуў Алексей. Аддаць на яе адну сваю лепшую працу дазволена абсалютна кожнаму мастаку. Ёсць толькі дзве ўмовы. Першая — заплаціць 25 рублёў за каталог выставы, а другая, каб твор прайшоў ва ўваходныя дзверы. То бок гігантаманаў не пусцілі. То бок Азгура бы не пусцілі. Ну, у яго, можа, ёсць які-небудзь маленькі. Міні-міні-мі. Сын Азгура. Свае працы можна прывозіць у Цэнтр сучасных мастацтваў на вуліцы Някрасава ў Менску 1 і 2 красавіка, таму паспяшайцеся. То бок рэальна трэба паспяшацца, таму што 2 красавіка ўжо могуць всю прастору Sold out забіць гіганцкімі карцінамі Азгура. Мастацтва. Карцінамі Азгура. Ты ще скажи вершамі Васіля Быкова. Этого Тикоцкого. Уже композитор, мы ведаем с одного так, з так, выпусков. Ён у тым ліку наш падкаст адукацыйны для нас саміх. Мы даведаліся шмат чаго новага. Таму што больш ніхто яго не глядзіць. Не, ну стоп. Я, дарэчы, вось на мінулым тыдні наведаў такую цудоўную лекцыю ад аднаго выдання, якая называлася «Як рабіць падкасты». Таму я атрымаў суперведы і... Ведаш, пакуль не адчуваецца. Не, рабіць, в сэнсе, мы выкладзем яго, мы зробім падкаст ВКонтакте, на Mixcloud і iTunes, і все будзе круто. Навіны на сёння скончыліся, таму мне здаецца, што нам час пераходзіць да наступнай часткі падкаста, а гэта госці. Хто ж у нас сёння гость? Сёння мы пагутарым... Выбачай, я падыму на это. Ладно, давай, ну колькі-то можа працягвацца да. ўжо. На гучную сувязь нават. Алло, добрый день. Гаварыце, калі ласка, вы ў этэры, это культурная сядзіба падкаст. Вельмі смешна. Што это было? Это нейкі пранкер, напэўна. Я думаю, што гэта тэлефанаваў якраз наш сённяшні гость. Напэўна, наш сённяшні гость, а гэта Вітаўт Я.Бісь Януковіч. І толькі праз кропку. Толькі праз кропку, і я ўжо чую яго крокі. А яго я чую крокі. толькі, што яго дыханне ў слухаўцы. О, божа, і чую эту музычку цудоўную. Вітаўт ідзе. А вось і ён. Сустракайце, Вітаўт Я.Бісь Януковіч, сябры. Добрый вечарок, Вітаўт. Добрый вечарок. Чаму вечарок? Гэты падкаст можна глядзець і раніцай, і нам. дзень падчас працы. Разумееш, хлопец, Ночі можна глядзець. Геннад, вечарок — это стан души. Вечарок. Да. Мы каву вечарком п'ем. Мы ў каву добавляем таксама нешта. Сёння 1 красавіка. Як у вас з гумаром? У нас? У нас. У нас не так сабе, а ў Вітаўта, я думаю, нормально. Он з газеткай прыйшоў. Якія навіны, Вітаўт? Які тут гумор? Тут усё сур'ёзна вельмі. Президент. Необходимая эффективная деятельность по обеспечению информационной безопасности. Это смешно.
Это вельмі сур'ёзна, да? Гэта сур'ёзна, крайне хлопцы. сур'ёз. А вось украінцы збіраюцца, а можа ўжо нават і выберуць зараз прэзідэнтам Зеленскага гумарыста. Да, і будзе ў іх усё ўвогуле з гумарам выдатна. Я лічу, хлопцы, так. Лепш Зеленскага, чым ізноў Парашэнку. Я ўжо адзін раз на гэтыя вілы напароўся. Можна падрабязней Можна пра паглядзець следы. Следы я магу паказаць, конечно. Хоп! Не, Хіп-хоп. ён мяне просто, это, конечно, так, метафора. Отравіў мяне цукеркамі. Рашэнаўскімі. Парашэнаўскімі. Парашэнаўскімі, да. А якія лепш не есці цукеркі? Лепш ніякія не есці парашэнаўскія. А, любыя просто там. Любыя, Ні коровачку, просто это ні бджылку, ні нават Я не шакалад. ведаю, што ён туды кладзе, але я просто праляжаў у бальніцы 2 тыдні. Толькі камунарка, толькі І Спартак. хардкор. Ну, камунарка хорош. Глубокская ці рагачоўская? Гушчоначка? Камунарка. Ці цёлачка? Цёлачка. Цёлачка, мы ведаем, Ох, магілёўская. цёлачкі, давайте лепш. Давайте. Лепш, без цёлачак. Не, у нас, конечно, продукт хороший. Хороший. Якасны? Якасны. Якасны. А, так глубокская ці рагачоўская? Ну, конечно, глубокская. Таму што? Таму што я адтуль. Так, мы пачынаем даведацца падрабязнасці з асабістага жыцця Вітаўта. Вітаўт з З глыбокага. тых краёў. З тых З краёў. глыбокіх далей. Можна сказаць, са дна. Са дна, да, Са дна дасталі мяне. свіслачы. Як казалі, на дне волі пісалі, такія не вельмі пісьменныя беларусы пісалі на дне волі. Вітаўт, вы былі на На дне дне волі? болі. дарэчы? На дне болі былі? Ну, я бачыў, як там апускалася эта надуная сцэна на хлопцаў з гурта «Дай дарогу». Мне было больно. А ім-то. А ім-то ўвогуле, напэўна, капец. Вот Вітаўт, лепш быць сярод тых, каго вінціць, ці сярод тых, хто вінціць. Пагаворым пра вінтаж. Пра вінтаж? Пра вінтаж. Ну, як Вінтажная вы культура. маглі заўважыць, я даволі вінтажны хлопец. Ну, вот у іх же таксама плямістая такая вот форма, вот тык-тык-тык-тык-тык. Вот Но это вот мы всё. стараемся, да. Гламурные ребята. Маскировка. Гламурные ребята. Ну, так и вот и Алексей таксама. Я... Вроде мы Ёлки, нормальные один- пацаны, а ты некий. Я Ты не некий знаю, что хипстер. некий. Черт Чизет. побери, я пошел, ребята, По-перше, пробачьте. потлаты. Я, Но. это не провокация, я ненавмысно. Это правда, Вітор, что ты вось другі раз з'яўляешься зараз на камеры Другие, да. у гэтым подкасте? И первый раз это была камера на Володарце. Да, первый раз я был там у камеры. А, это у Володарца, Ты такі давал подъездик интервью. был чистенький, да? Ну, там так совпало, да. Была камера, и у камеры камера была. Добрый вечерок. С вами Бог. Да Бог з вами. Я жартую. Я Вітовт Ябісінукович. Чоловік, тіло якого окунали в криозот, а душу в соєвий соус. Многие шлюхи от мастацтва хотели ведать мою биографию, а потом бачить мой твар. Я заебся давать интервью, тому гэта буде перший і апошній. Погнали? Сябры, Нарешті, вот ми першая доходимо красовика, до теми. это свято. Это вообще свято? Это... Слухай, хлопец, я тебе так скажу. Ты меня пытаешься вывести на некие философские обагульнения. Я скажу так. Кожный день гэта свято. Бо ты нарадзіўся. Ты в кожную раніцу прачынаешься і нараджаешься наново. Разумееш? Може, я кожну Ідзеш у раніцу душ. причинаюся і... Ешь глубокую сгущеночку. Телефонуешь. Все прям. Телефонуешь Солодуху, телефонуешь Лёшке Хлистову. Базаришь з ними по-человечески, добренько. Файна. На слух про зущонечку. Як там, до речі, споживаєте Солодуха? Ти ось, коли я перший раз телефонував йому? Солодуха нормалёк, гусь, ён же збірае зараз Дынамо. Ты не в курсах? Роўна праз месяц. Роўна праз месяц, праз да. месяц ужо. Клікаў мяне на Разагрэў. каб я там не разагрэў зал, но я пакуль не ведаю. Я вот, Рэпертуара не набралось. я вот скажу так, что нельга ісці на гэты канцэрт. Нельга. Чаму Няхай нельга? сабе, што там 2 рублі каштуюць квіткі. Мы ж растопчым газон. Перед еўрапейскімі Перед гульнямі? еўрапейскімі гульнямі мы растопчым газон, вы разумееце? Дык- І ўсё, і капец. А на Дык там, Міхалка які там газон? Ну, газон, я не ведаю, як траўка. штучны? Не. Сашка ўсё залье бетоном. Там газона не будзе. Кирпичамі. Ну ён по газону не прывык-то. У яго ж это будаўнічая фірма, калі вы не Ну. ведалі. Ёсць свая, типа. У яго дамова з Дынамо, ты не в курсах? Ведаеце, што я думаю, вот этих коровок несчастных з Магілёўскай, этой аграфермы трэба пусціць на нармальны газон. Чалавеч. На чалавечы газон, на стадыён Дынамо, каб яны там
і угнаілі яго Замінировали заодно. Немножечко подъели хотя бы. Ну, Прикинь, европейские гульни. ущипали там. Скачет там это бегун. Оп. Оп. А я в Беларуси. Заступ. Заступ. Ребята, Это наше счастье, к деньгам. Ну, конечно. и К первое место перемозе. призовые, перемога, все, как має Это бег с препятствиями, хлопцы. Я скажу, что кизяки могли бы стать, конечно, фирмовым стилем белорусских спаборництв. Так есть же такой вид спорта, кидание, метание кизяков. Помните, у Шаблях У робили Шаблях. бути. такое? У Шаблях, Да, ребята? да. А ви були у Шаблях, Віту? Где я только не был, Чезет. Так вось, першага красавіка. Да. Давайте вернемся до теми першої Куды краси. лезе рука? Чья? Ну, это вот... Може натягнеться до Вот слухавки где вы телефону? навучились отказывать питанием на питание? Я, знаешь что? Вот у меня такое питание. Где у Минску набыть пальцы? Що набити? Купить пальцы надо У мне. меня нема. Пальці? Я так само, бачиш, так у кишеньки Ну, руки. У меня А что вроде с пальцами? есть, але с пальцами беда. Нет, я думал без пальцев, да. с пальцев. Слезли у меня это... Отпечатки. Я не могу зараз это новые Банк з'явилися обрабовать телефони. не Я может. тому і зник трохи з радару. До речі, Не було давно пранку, тому що я просто не можу это тачскрин. номер. Touch ID. Touch ID. Треба ці Nokia 3310. А До речі, куди вертаються у моду. вертаються? У мене є Треба знайомі, вертатися. Тренд. у мене є знайомі, які ось ходять на от тепер з Nokia 3310, і ми вчора обмірковували всі плюси і мінуси цієї Nokia. І він каже, плюс, тут є ліхтарик. А я кажу, а на айфоні у мене так само є ліхтарик. Це iPhone. А, хіпстер Ну. долбаний. Ну. А потім він каже, ну тут лепша сувязь. Я кажу, ага, і змейка є. А вот есть тебе змейка на айфоне. Ні, на Вот айфоні змейки нема. Съел. Ось. Но Сожрал. Nokia наш неубиваемая, по-перше. Ты можешь ее пиво открывать. Можешь орехи колоть. Айфоном. Ну, Айфоном, Что ты можешь блин, колоть айфоном? Тільки можна так здимувати пилиночки з Я його. веду одного человека, у которого в огуле нема телефона. Вітаут? А, у того самого? чему нема? Не положено. Есть. И он может взять, позвонить Кому? у любого человека. Пранк, прикинь, Кому? такий. Путину. Привет! Нет, так ему же звонили. Конечно. А, йому ж дзвонив Был же пранкер. некий. пранкер, да. По России. правительственной Но это связи. был не я, хлопцы. Не думайте, не я. Это был не он. Коли что, не треба зараз. І наряд, воволі ОМОН, ми, вот не это ми, всё. і ми тут не сидим, это ваше... Это ты покуль не сидишь, а вспомнили про этот пранк. І будзе мне гамон. Так все ж таки, першага красавіка. Ну, хлопцы. ну. Давайте вернемся к Давайте теме. теперь. Ладно, хорошо, першага. Другого красавіка. Так, другого От Все як, забыли про першого. як працягваць жартаваць з другого красавіка, калі ты ўсе жарты ўжо зажартаваў першага? Так а ты не жартуй першая. Першая, я лічу, наогул нельга жартаваць. Нон-канфармізм. Першым, мне здаецца, такі самы дзень, калі трэба быць максімальна сур'ёзным, таму што з любога куточку, з любого месца можна чакаць Можа небяспеку, прыляцець там, як кшталту спіны белыя ці кшталту Кізяком можа прыляцець. кізяком. Ну, все што заўгодна. А потым пачаць глядзець нейкія гумарыстычныя беларускія перадачы, напрыклад. Вітаў, ты глядзіш нейкія перадачы гумарыстычныя беларускія? Не. А ведаеш? А ёсць яны? А яны ёсць. А ёсць наогул Прынамсі, які-небудзь яны так себе называюць. 19 беларускія гумарысты ёсць? Пасланне Ёсць. парламенту і народу. Яны ёсць, але іх як бы На яны тэлефоны занесены ёсць? ў чырвоную кнігу Ну, я Рэспублікі знаю толькі Беларусь. Жора Волчика. Жора Волчык, а Дзеніс Ліпень, А тэатр Хрыстафор. а Хрыстафор О, Колумб. by the way, хлопцы, Хрыстафор. І Я саме... збіраюся ўсё ж такі патэлефанаваць Крыжановскаму, да? А ён Крыжановскі. цяпер палітык, дарэчы. Ён палітык. Палітык. Па-любому трэба тэлефанаваць. Ну, Хлопцы, это наш Трамп, мне здаецца. Трамп. купіце мне новыя Шоумен. пальцы і... Шоумен і палітык. Ну окей, я думаю, з пальцамі можна разруліць. Зараз 3D-друкаркі, якія можна запраграмаваць так, каб яны надрукавалі табе пальцы. Я нават ведаю. Есть специальный палец на палочце, которым ты можешь тыкать в телефон. Вот. Серьезно? Да, Палец конечно. на палочцы? Палец на палочце. Я Вітаў, хочу сабе это такі табе палец. трэба такі палец. На палочцы. Працяг. Можна яго будзе падкладаць пасля оплаўкі. А яго можна абсасваць? Я думаю, у самых смелых Ці фантазіях. абгрызаць? Что ты Давай. грызешь свой палец на палочце? Давайте не ў гэтай студыі толькі, добра? Так Это ладно, класс, хорошо. это класс. Другого красавіка.
Так вось, Давай Ладно. третьего. третья, уже Третья третья. красавіка. Допустим, третья красавіка. Ну, Мы уже подкажем, поглядели можно, да. Христофор, Дениса Ліпіня, Трэба Жору ехаць у Волчика. Аўцюкі, я лічу. Трэця красавіка, Аўцюкі. трэба ехаць у Аўцюкі на гістарычную радзіму Горвата. Андруся Горвата. А ён город Ён гумарыст. адтуль, недзе з аўцюкоўскіх. Ён там шмат разоў радзіва прудок ужываецца слова аўцюкі. Спадабалася вам Вітаўт радыё прудок? Якое радыё вам падабаецца больш? Свобода. Браво. Все. Дякую, Вітаўт. Дякую, Вітаўт. Это... Прудок это на якое нахвалі наогул? На хвалі ЛСД. Прудок. На хвалі ЛСД. Это самое лепшее радио. Все ж таки мой фаворит будет на хвалі ЛСД. Ешечки. Але да. вось, это все, конечно, жарты жартами, але мне здаецца, ну, ёсць типа праграмы і на Белсаце, і на БТ. Макаёнка 9. Макаёнка 9. Я спецыяльна паглядзеў одну серыю Макаёнка 9, калі перад запісам нашага этэру. І я вам скажу, што... Слухай, да пра што казаць? У людзей нават не Нічога я хапіла пра гэта не пачуцця скажу. гумару назваць праграму Макаёнка 10. Ну, Или Макаёнка такі 69. вот 69, вот это лепш было. Макаёнка Ну, 69. там уже такая нормальный был бы подтекст. А ці ёсць такі дом? Я Піші Перлин с назвали- Макаёнком бы там бы... ну, Вот это вот там что. Хто смяецца апошні, яшчэ б назвалі праграму, да, гумарыстычную. Хто смеецца апошні на Макаёнка? 9. Макаёнка 9. Не, просто на Макаёнку. Ну, Макаёнка Не смейся 10. на Макаёнка. Ну, уже ж вот зусім іншы калінкор. Там Мне было здаецца, бы- што не трэба Хто перабіраць. смеется апошні на Крестина? Хотя мы-то назвали «Культурная сядзіба» подкаст. Ну что это? Тоже Ну, у вас да. тоже говно. Короче, я придумаю доброе вам. Мы сумніваліся крыху, Ладно. ці можа ўсё ж таки, але кажа, што можа падумаць. Подумать. Да. То бок Подумать? Патэнцыйна Падумаць магчымасць можна. ёсць все ж таки. Я уже подумал. Вынік? Ёсть. Вынік ёсць. І які? Всегда. Всегда. Ваше поэтическое кредо. Всегда. Хайтак ТВ глядели вы? Один раз. Один раз? Пол шишечки. И? Что скажешь? Давай, ці добра, ці ніяк. Ніяк. Я так сам выбираю ніяк. Ну чего, нормальное шоу. Відео ты глядел? Я там удзельнічаў. Ну, не здымаўся ў сэнсе. А ты автор? Такі аўтар. Осветитель? Ну не. А хто? Ну я табе не скажу хто. Просто удзельнічаў. І як вот это досвід удзелу? Ну нормально, там усё нормально. Нормально. Угу. Не, я таксама лічу, што нармальна. Увогуле калег лепш не чапаць. Чаму? Асабліва слухай. гэты толстенькі, ён нормальны. Толстенький? Да. Ты актор Это Купалов. Ну, Зараз быў фэт-шеймінг, мне здаецца. трохі ён Ну, пацее, правильно. конечно, занадта, але а так, в прынцыпе, хлопец нормальны. Ну ён з іх так самы жартаўнік, напэўна. Ну, у яго Яшчэ мне- хаця б не пахне з рота, як у гэтага. У Барышнікова. Барышнікаў там быў? Барышнікова. Барышнікаў? Танцаваў. Танцевал ірландскія танцы. Ну, чаму ірландскі адразу? Якія? Ён все, Ён же балет, не ірландец. опера, А балет, хто ён? Барышнікаў? Это самое ирландское прозвище, по-моему. баярышнікаў. Во. Самае беларускае Я, прозвішча. по-моему, хлопец перабраў баярышнікаў. Выйдзеш на аптеку тут Ну, я трошки... круглосутачную. А, тут на проспекте. Конечно, прозвище Тут ёсць аптека баярышнікаў. побач. Я ведаю. Я там Баярышнікаў, Хорошая частый аптека. клиент. Это беларускі гібрид баярскага і барышнікаў. Баярышнікаў. Баярышнікаў. А, ну ён же ж так само с хвостиком такі, з вусами. Баярышнікаў, вы Чому ведаеце, ми чым я абмяркоўваем натхняюся. Барышнікову этери? А вот калі цікава, калі скресціць вот барышнікаў і баярскі, да, баярышнікаў. А каго мы можам яшчэ так вот скресціць? Скресціць. Напрыклад, окей, калі браць гумарыстаў, Ну давайте з гумарыстаў. Перлін і макаёнак. А хто такі Перлін? Перлин — это который веде Макаёнка 9. сценарист. Ён Перлёнак. перлы выдае? Перлёнак. Перлён? Перлёнок маленечкі такі. Такі перлёнчик. Такі хороший перлёначак. Давайте яшчэ саладуха і крыжановскі. Крыжадуха. Крыжадуха — это нейка, ведаеш, такой пацук, разновидность Крыжадуха. пацука. Я думаю, що ми вже наговорили на 4 артикули кримінальних і 2 адміністраційних, як мінімум. Ось, ну, але... Таму прыйдзецца хавацца, як Вітаўт у падполлі. Што б это было за першага красавіка, калі
На артыкулы-то не нагаварыць. Жыццё дарма. Афішу нам прадставіць хто? Марыя Вайтовіч. Заносите, Машу. 3 красавіка ў 19:00 на сцэне Палаца культуры прафсаюзаў адбудзецца прэм'ера спектаклю «Пабачыць ружовага слана». Спектакль паставіў эстонскі рэжысёр Калеў Куду. Гэта гісторыя пра незвычайных людзей, што жывуць у звычайным горадзе і жадаюць ператварыць свае мары ў рэчаіснасць. П'еса «Пабачыць ружовага слана» напісаная эстонскім драматургам Піретам Яксам. У 2011 годзе яна атрымала галоўную прэмію конкурсу п'есаў эстонскай тэатральнай агенцыі і была перакладзена на 7 моваў. Альтэрнатыва ёсць. 4 красавіка ў клубе Бруге пройдзе канцэрт альтэрнатыўнай музыкі «Pop Not Found». Гэта канцэрт для тых, хто любіць цяжкую музыку і атмасферу хардкору ды слэму. На сцэне выступіць «Awakening Our Memories», «Lost Cage», «My Last Solace», «Road to Reborn», «Sphere Spectrum». Квіткі 10 рублёў. Сёлета прэмія «Цёткі» ператворыцца ў міні-фэст для дзяцей ды дарослых. 6 красавіка з 12 да 16 гадзіны ў прасторы ОК-16 можна будзе пагуляць і паразмаўляць, паглядзець спектакль і паслухаць музыку, пачаставацца печывам і напоем ад «Цёткі». Таксама можна будзе пагартаць і набыць намінаваныя на прэмію кнігі ды іншыя дзіцячыя беларускамоўныя выданні. Уваход вольны. А ўвечары запрашаем усіх у Прайм-холл. Там выступіць магілёўскі гурт «Нізкіс». Літаральна за год «Нізкіс» сталі адным з галоўных рок-гуртоў Беларусі. Выступы на ўсіх буйных фестывалях, аншлагі ў кожным горадзе, 2 запар канцэрты ў сталіцы. Цяпер прыйшоў час браць новую вышыню, і хлопцы замахнуліся на лепшую клубную пляцоўку Мінска. Мы не хочем... Не можем яшчэ паговорить. Это как-то плынь свядомасці. Ну так... Без- Лявон. Мяне Без все роўна прынцыпа, Лявон яшчэ не хутка будзе забіраць. Лявон той самы? Баразна? Ну, можа, у яго і баразна ёсць. І можа не адна. Може не одна. А в які мест? На спине. Баразна на спине. Давайте не будем Чаму тых на спіне? Што ты да фізіялагічных спіны падрабязнасцяў. прыкалупаўся? Акрамя спіны много ёсць чаго яшчэ. На Просто- целе чалавека. Кожны раз заходзіць со спины. Ну, Это подозрительно. Ну это я б яму не давяраў. Вообще. Ты моя давяряеш яму? любимая Крыху. сзаду. Типа. Что отбывается? Вообще я просто не могу. Карацей, давайте развітаемся. Ты быў бы Давайте. тылавіком на вайне. Тыловиком, конечно. Я с тылу. Любіш адсидзецца в тыле? Не, я напасть с тылу. С тылу врага. Стыльскі. Стыльскі. О, вось мы і зразумелі, чаму ён выступаў і там, і там. Ён просто з тылу. Нагадываю, что 10 хвілін тому мы хотели просто развітаться, але не развітаться просто. не так Развіталіся просто. не просто, Не так сябры. просто развітаться. Витот, на з нами, заканчэнне сябры. пожадай что-нибудь, может быть, нам. На заканчэнне я жадаю слухачам. вам, чэзэты. Сучки, не пераходзьце мне дарогу. Не становитесь паміж мной і маім шчасцічкам. Гэта была культурная сядзіба. Амень. Я вам казаў, што ў мяне новыя акуляры, не? Не. Так покажи. Яны на базе Google Glass. О, Google Glass. Так, все ж Я бачу Тэхналогіі не зараз абмінулі. біяхімічны ваш состав. все кепска так. Я нават Не, не буду нормально. пытаться. Нормально? 11 сантиметров это нормально. Блин. Это просто у холодной воде. Я просто, да, я просто зараз не Столова узбуджений. холодная, холодная. холодная Я вода. просто не узбуджений зараз, Віта. Так нормально. Конечно, а что было б тут, от чего возбудиться? Ну, Ну, у такі тебя лепше чоловік. моего. Олеся, зраби мне кавы, добра?